У дзяцінстве яны гулялі ў школу, потым захапляліся сваімі настаўнікамі падчас вучобы, а ў выніку самі выбралі прафесію педагога. Шлях да настаўніцкіх вышыняў у кожнага унікальны і адначасова падобны на іншыя. Апрача таго, усіх лепшых аб'ядноўвае адна рыса. Яны прыйшлі ў школу, каб не проста даваць веды, але і выхоўваць. Агульны працоўны стаж заслужанага настаўніка БССР, а выдатніка адукацыі Беларусі жлабінчанкі Валянціны Ісаевай 54 гады і 5 месяцаў. Яна кажа, што вельмі ганарыцца сваімі учнями, усими без выключения. Чтобы получить хорошего отличника, воспитать хорошего человека, должен быть учитель сам хороший, чтобы любил детей, чтобы любил свой предмет. Учила не только химию, но учила жизни. Как любить детей, как любить людей, как любить маму, папу, как любить бабушку. У гісторыі сістэмы адукацыі Гомельскай вобласці адзін народны настаўнік Савецкага Саюза і 61 заслужаны настаўнік БССР і Рэспублікі Беларусь, плюс некалькі дзясяткаў выдатнікаў адукацыі. Падчас абласнога сходу, прысвечанага прафесійнаму святу, іх колькасць павялічылася. Нагрудны знак уручаны начальніку рэгіянальнага цэнтра тэсціравання і прафесійнай арыентацыі Уладзіміру Глазунову. Настаўнікам Гомельскай вобласці сапраўды ёсць чым ганарыцца. Узровень ведаў у гарадскіх і сельскіх школах зраўняўся. Яшчэ некалькі гадоў таму гэта была адна з праблем галіны. Па выніках апошняга ЦТ навучэнцы рэгіёна занялі першае месца, а выпускнікі школ паступаюць у самыя прэстыжныя ВНУ Беларусі і Расіі. Традыцыі старэйшага пакалення педагогаў з поспехам пераймаюць маладыя. Толькі ў гэтым навучальным годзе іх прынята на працу каля 1300 чалавек, мэтанакіраваных і крэатыўных. Новая технология применяется сегодня каждый день. И особо хочется отметить молодых, креативных учителей, которые по-современному преподают свой предмет. Интересно так, что ребята с желанием идут сегодня в школу. Пожелать крепкого здоровья, неиссякаемой энергии, неиссякаемого творчества. И пусть доброта сердец, ласка рук, теплота душевная всегда отражается благодарностью со стороны родителей, учеников, своих коллег. И этот крепкий тройственный союз приносит всегда самые высокие результаты. Олеся Сюрова, Ольга Коновалова, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».